Вітаю, сябры! З вами канал MySense, і сёння у нас будзе практычны выпуск. Я вам пакажу адно невялікае практыкаванне. Для гэтага практыкавання мне спатрэбіцца вось такі дапаможнік. У папярэднім відэа мы узгадалі такую метафору трэніраваць цягліцу не. Гэта вельмі прыдасца людзям, якія маюць складанасці з тым, каб камусьці ў чымсьці адмовіць, расстроіць свае межы і гэтак далей. Сёння я вам пакажу, як вось сапраўды, напраўду, чыста фізічна трэніраваць у нас цягліцу не. Бо яна у нас напраўду ёсць. Я буду паказваць вам гэтае практыкаванне сама, адна, але вам для яго спатрэбіцца таксама памочнік. І не толькі вось такі лісік, але і другі чалавек. Але і нейкая падушачка вам таксама прыдасца. І так, вам спатрэбіцца другі чалавек і падушачка. Што мы робім? Глядзіце, калі мы хочам камусьці адмовіць у чымсьці, то што гэта метафарычна азначае? Гэта значыць, што мы як бы адпіхваем яго ці яе прапанову. Вось ён нам ці яна штосьці прапануе, а мы кажам не хачу, не. Вось гэта мы зараз і будзем рабіць. Я ўжо шмат калі вам казала, што наш фізічны стан, ён вельмі звязан з эмацыянальным. І калі мы нешта адчуваем фізічна, то эмацыянальна гэта таксама на нас уплывае. Also, што мае рабіць ваш партнёр ці партнёрка? Ён ці яна бярэ падушку, можна ўзяць крыху большую, чым гэта, і падносіць яе да вас. Я пакажу вось так, буду паказваць бокам, каб вам было больш бачна, але ваш сябар, сяброўка можа стаяць насупраць вас. І вось так вось вам даваць падушку. Бярэм падушку, сябар ці сяброўка, вось так яе вам даюць, набліжаюць яе да вас. Ваша задача яе адпіхваць, ствараць супрацьдзеянне. Тут такая рэкамендацыя для таго, хто будзе гэтую падушачку вам даваць. Не давіце занадта моцна. Калі, напрыклад, вы мужчына і робіце гэтае практыкаванне з сваёй дзяўчынай, то, магчыма, вы яе больш мацнейшы, і вы можете папросту так сілай задавіць. Не рабіце гэтага, Дайце фізічную магчымасць гэтую падушачку адсунуць, але каб гэта не было занадта проста. Не вось так вось, што ўсё болтаецца, а каб трэба быў нейкі фізічны высілак, каб падушку адсунуць. А вы, дарагі ці дарагая, той ці тая, хто робіць гэтае практыкаванне, лавіце вось гэтае адчуванне. Што вы адчуваеце, калі вы вось гэтую падушечку ад сябе адпіхваеце? Вы ў гэты момант можаце ўяўляць сабе тыя сітуацыі, калі вы хацелі сказаць не і не сказалі. Вось прайграйце ў галаве гэтую сітуацыю і ў гэты момант скажыце не, я не хачу. Не буду гэтага рабіць. Не буду, не хачу. Не падыходзіць гэтаму. І адпіхваем нашу падушечку. Такое пытанне часта задаюць, ці гэта рабіць стоячы, ці гэта рабіць седзячы. Можна паспрабаваць і так, як вам больш зручна. Можна паспрабаваць спачатку пасядзець, і каб ваш партнёр ці партнёрка таксама пасядзелі на адным узроўні. Можна разам пастаяць і паперапіхвацца вот так вот стоячы. А можна, і гэта так хардкор для асоба такіх мэтаскіраваных, паспрабуйце самі сесці, а ваш партнёр ці партнёрка хай вам дасць падушечку вот так зверху. Вось гэта, даражэнькі мои, прапрацоўка вашых сітуацый з дзяцінства. Калі вам нешта загадвалі рабіць вашыя бацькі, гэты загад як быццам бы прылятаў на вас зверху, бо бацькі вышэйшыя за вас. Паспрабуйце адпіхнуць вось так наверх. І зноў ж такі фіксіруйце тое, што адбываецца ў вашым целе. Па-першае, фіксіруйце, можете гэта запісваць. Як гэта для вас? Я ведаю, што калі людзі робяць гэтае практыкаванне,
Калі людзі робяць гэтае практыкаванне, часам яны пачынаюць плакаць. Часам у іх уздымаецца папросту дзікі гнеў, ярасць. Хочацца ўзяць гэтую падушку і парваць яе папросту. І гэта вельмі добра, гэта выходзіць з вас тое, што копіцца гадамі ці дзесяцігоддзямі. Калі вам хочацца пабіць падушку, возьміце яе, пакамякайце, пабейце. Гэта добра. Не бейце таго ці тую, хто вам дае гэту падушку. А падушку пабіць, пакрычаць, гэта вельмі добра. Гэта выходзіць тое, што у вас было. Але гэта ж не ўсё. Калі вы гэта зрабілі, праплакаліся, пракрычаліся, палавілі гэтае адчуванне, то паўтарайце гэтае практыкаванне. І ўжо не для таго, каб гэта адчуць. Можа, у вас гэты узровень эмоцый пачне падаць. І гэта нармальна. Але далей выконвайце гэтае ж практыкаванне менавіта з мэтай трэніроўкі, цягліцы. Вы заўважыце, што калі вы будзеце рабіць яго, напрыклад, кожны дзень ці пару разоў на дзень, гэтае адпіхванне, вы будзеце адчуваць сябе ўсё больш і больш упэўнена. Вы больш і больш будзеце сябе лавіць гэтае фізічнае адчуванне, што не хачу. І гэта адчуванне будзе перадавацца ў ваш эмацыянальны фон, у ваш эмацыянальны стан. Вам будзе прасцей гэты жэст зрабіць не толькі фізічна, але і ўнутрана, калі вы камусьці скажаце не хачу. І можа, калі вы будзеце камусьці адмаўляць, вы уявіце сабе, як вы добра адпіхвалі гэтую падушачку на гэтым трэнінгу. Яшчэ важны момант таксама, калі вы ўжо напрактыкаваліся, у вас ужо добра атрымліваецца, тады партнёр ці партнёрка могуць трымаць больш моцна, ужо тады можна, што мага больш моцы трэба было да гэтага прыкласці. Можа, калі трымаць вельмі моцна, вы будзеце піхаць не рукой дужку, а так усім целам, плячыма, спінаю, усё ваше цела будзе уключацца ў гэты пратэст, гэты здаровы пратэст, і будзе да яго прызвычайвацца. І таксама можна паспрабаваць вар'іраваць дыстанцыю да гэтай падушачкі. Пачынаць трэба на адлегласці напаўсагнутай рукі. Каб вам было зручна яе пачаць адпіхваць. Калі вы ўжо профі, вы ўжо натрэніраваліся, можна зрабіць і так, прыціснуць зусім побач. Гэта такі аналаг нейкіх вельмі такіх, мякка кажучы, настойлівых загадаў, просьбаў і гэтак далей. Паспрабуйце з гэтага становішча адпіхнуць. Гэта больш складана. Але гэта будзе развіваць вашу цягліцу. Не. Паспрабуйце рабіць гэтае практыкаванне тыдзень ці два, і вы будзеце бачыць, што вам становіцца прасцей папросту унутрана. Вы ўжо схапілі і злавілі гэтае адчуванне, і вам становіцца папросту унутрана прасцей камусьці у чымсьці адмовіць і пабудаваць свае здаровыя нармальныя межы. А калі вы захочаце падзяліцца ў каментарах тым, як гэта для вас было, як вы папіхалі падушку, што пры гэтым адчулі, можа, нешта не атрымалася, альбо узніклі нейкія пытанні, то, калі ласка, пішыце каментары, я вельмі заўсёды імі цешуся і заўсёды на іх усім адказваю. Таксама, калі гэтае відэа і лісік вам спадабаліся, то, калі ласка, паставце лайк, падпісвайцеся на мой канал і распавядайце пра гэтае відэа сваім сябрам. Будзем падтрымліваць адно аднаго, бо гэта мае сэнс.